Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Пакуль адна частка дэмакратычных сіл аб'ядноўваецца і спрабуе дэмакратычным чынам, як яны гэта разумеюць, выбраць адзінага кандыдата, іншыя ўсё ніяк не вырашыць, хто ад іх пойдзе на выбары. Хоць да афіцыйнага старту кампаніі застаецца не так ужо і шмат часу. Ці здолее альянс па абранні адзінага кандыдата застацца непарушным хаця б да завяршэння працэдуры праймерыз, на што спадзяюцца структуры, якія вырашылі ісці на выбары самастойна. І шмат пра што іншае мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Праўда, пакуль дайшоў толькі адзін госць. Гэта лідар руху за свабоду Юрый Губарэвіч. Таццяну Караткевіч, старшыню кампаніі «Гавары праўду» чакаем. Павінна быць з хвіліны на хвіліну. Тым не менш, добры дзень, Юрась. Дзень добры. Юрась, давайте пачнем з таго, што я ведаю, што буквально адразу пасля нашага эфіру вы едзеце у чарговы тур. Стартуем у Бярозу, ўжо пачынаем Берасцейскую вобласць акучваць. Так, на гэтым тыдні 5 гарадоў ад Берасця да Століна, фактычна ось так все праедзем. І на наступным яшчэ Барановичі на ўторак. І ўвогуле, што вы скажаце, як вы ацэньваеце актыўнасць людзей, колькі іх прыходзі на выбар, на сустрэчу з кандыдатамі? Рана яшчэ рабіць нейкія высновы, бо фактычна адна толькі вобласць і 7 гарадоў, прычым толькі адзін абласны цэнтр, шэраг раённых і дастаткова малых. І, як не дзіўна, у малых гарадах нават адносная яўка, это ў адносінах да колькасці насельніцтва, яна атрымалася вышэй. І ось, калі ў горад 6-тысячны прыходзіць да 25 чалавек на сустрэчу, каб прыняць удзел у галасаванні, я лічу, што это дастаткова добра. Тым не менш, глядзіце, вы кажаце, што пакуль яшчэ рана нешта там нейкія высновы рабіць, но у Віцебску колькі людзей прыйшло на сустрэчу? 150? Полная залля, так, недзе можа быць пад 150. Конечно, была вялікая увага СМІ і у тым ліку мясцовых. Тым не менш, глядзіце, 400 тысяч насельніцтва горад, 150 людей. 380. Хай так. Нават і 150 чалавек прыйшло на сустрэчу. Гэта такі ўзровень вядомасці нашых лідараў апазіцыі. Віцебск быў толькі другі ў спісе. І пытанне раскачкі, інертнасці. То есть частка людзей прыглядалася, а ці не будзе праблем у арганізатараў праймерыз. Ці не зачыняць дзверы на ўваходзе, не выставяць міліцыю, усіх пачнуць перапісваць, хапаць і так далей. Зараз паглядзелі, што нібыта все спакойна. Я думаю, што это стварае магчымасці для росту. Некаторыя, можа быць, і не ведалі, бо толькі другі горад, толькі пачалі, зараз больш рэкламы, больш інфармацыі, я думаю, што будзем раскачвацца. Тым не менш, конечно, я тут згодны, што не кожнаму тэлеграм-каналу і інфармацыі, якую ён там падае, можна верыць. Тым не менш, я чытаю розныя тэлеграм-каналы і з розных крыніц, у тым ліку і крыніц, якім варта давяраць, асабістых маіх, прыходзяць інфармацыі пра пэўныя спрэчкі, якія ўжо здараюцца перыядычна унутры гэтай вашай такой дружнай сяброўскай каманды. Наколькі рэальна, што кааліцыя пратрымаецца? Усе спрэчкі, якія здараюцца, яны натуральна павінны быць. Тут як інакш, калі 5 абсалютна розных арганізацый займаюцца адной справай, гэта все тычыцца працоўных момантаў. І вырашаюцца абсалютна дэмакратычным шляхам. У нас ёсць працэдура, па некаторых пытаннях патрэбны кансэнсус, то есть калі ўсе выказались за ці супраць, рашэнне прынята альбо адхілена. Па некаторых большасць, напэўна, якое меркаванне пераважыць. Я думаю, што няма крытычных момантаў на сёння, якія б спынілі кампанію ці неяк нас перасварылі. Добра, глядзіце, распачалася кампанія. Усе 5 кандыдатаў, па ідэі, павінны быць у роўных умовах. Усе разам ездзяць, усе сустракаюцца в адной зале, з аднолькавай атрымліваецца колькасцю людзей. Ва ўсіх роўная колькасць часу, з якой яны прамаўляюць да тых, хто прыйшоў. Тым не менш, кожны, не кожны, але паглядзець, напрыклад, на Паўла Севярынца, які дастаткова такую актыўную і агрэсіўную кампанію наконт сябе
любимага распачаў. Тут і у Фейсбуку розныя баннеры з'яўляюцца, там севярынец 2020, і там ледзь кажуць, што ў яго цэлая піар такая група ёсць, якая даволі агрэсіўна менавіта яго піарыць. Вот астатнім не крыўдна, што камусьці болей, камусьці меней увагі. Прывітанне, Тацяна. Прывітанне. Гэта жыццё звычайнай выбарчай кампаніі, бо я разумею маеш жыццё. каманду, робіш кампанію, робіш прамоцыю, баннеры ёсць таксама ў мяне і ў Мікалая Казлова, паездкі па рэгіёнах выкарыстоўваюць шмат якія кандыдаты. Канешне, павінны быць роўныя умовы, але набор гэтых роўных умоваў мы загадзя прагаварылі і зацвердзілі. Па 5 хвілін выступу ніхто не перабірае. Там жорстка з секундамерам людзі стаяць, 5 хвілін закончылася, ўсё. Аддавай слова іншаму. Тое ж самае там адказ на пытанне. Ліміт часу, паспеў, не паспеў, твои праблемы, самае істотнае павінен сказаць. Вось гэта роўныя умовы. А все астатняе, хто больш банераў выпусціць, хто менш, хто сустрэнецца з кім, гэта ўжо справа кожнага кандыдата. То есть гэта ўжо ніяк не рэгулюецца. Усе нібыта роўныя, але у каго больш магчымасцяў, тот і раўнейшы, да? Ну, я яшчэ ніводнай выбарчай кампаніі не бачу, каб было адрэгулявана так жорстка. Нават у Беларусі такога няма, што плакаты толькі такога фармату, набор сустрэчаў толькі там 5 штук і не болей. Рабіце, што хочаце. Ну, как бы пытанне ўжо галасы пакажуць, вынік будзе. Зразумела. Дзякуй, Тацяна, што нарэшце дабеглі да нас. Там, дарэчы, вы бачылі, на першым паверсе у нас павесілі таксама такі дазатар з дэзінфікуючым сродкам. Не паспела. Рукі не паспелі. Вон у нас спецыяльныя сурветкі. Таму прынесла і подзялілася. Конечно, да. Прынесла і подзялілася. Вон там сурветкі адмысловыя у нас поставілі. Вытрыце рукі. Перш чым, вот, каб былі чыстыя і гаварылі толькі праўду. Да, цягніце мацней. Тацяна, вот і скажыце нам, калі ласка, праўду. Чаму Заўсягды. Чаму да гэтага часу «Гавары праўду» так і не вызначылася са сваім кандыдатам на выбарах? Ну так мы вызначыліся, працуем над планам. Імя, сестра. Ну, будзе час, даведаецесь. Ну, рыхтуем прэзентацыю. Не, ну калі вызначыліся, чаму не сказаць? Слухайте, добра, давайте так у нас просто наша дзейнасць палітычная не завязана на кандыдата. Яна якраз завязана на тое, каб працаваць людзьмі, уцягваць у іх выбар, у актыўнасць палітычную, грамадзянскую. Мы для сябе вырашылі, што для нас галоўнае гэта палітычная павестка, а не кандыдат і яго асоба, таму што кандыдат ён заўсёды слабы. То есть ён можа быць моцным па нейкім крытэрыям, а можа быць і слабы. Таму для нас в першую чаргу мы з нашага досведу ведаем, што людзі рэагуюць на тое, калі кандыдат, нават любы, кажа тое, што іх цікавіць. Ён прадстаўляе іх інтарэс. Таму мы фокусуемся на гэтым. Ну, у любым выпадку вы ж не зможаце, скажем так і пратрымацца у сакрэце ці там с невызначаным імя-то павінна быць названа. Хутка ўжо скажем, прадставім. Так я не разумею, вот патлумачце мне ўсё-таки сістэму, калі імя будзе сказана, калі вы, як вы ўжо сказалі, вызначыліся. А можа мы нейкі сюрпрыз рыхтуем? Дык давайте вот сюрпрыз. А можа, ну так вось будзе сюрпрыз? Так, а сэнс вот откладывать? Вот дата нейкая ёсць, там нейкая выслова. Так я ж сказала, што ну пакуль што няма даты выбараў, да? То есть «Гавары праўду», яна першая з палітычных арганізацый, якая, па-першае, прыняла рашэнне яшчэ ў 12 годзе удзельнічаць у палітычных кампаніях, прадстаўляць інтарэсы людзей, умацоўваць гэтыя сувязі там грамадзянскіх палітычных кампаній з грамадствам, так? І яшчэ тады мы казалі, што не важна хто, важна што з'яўляецца прадметам нашай працы. Таму мы прыйшлі на сёння, што мы і так працуем. У нас пасля выбараў быў форум новых людзей. Дагэтуль мы працягваем нашы акцыі, робім разам, фармуем зараз, рыхтуем і нашы школы ўладальнікаў, форумы рэгіянальныя. Мы дагэтуль не спыняемся ў працы з людзьмі, з іх запрашэннем у ініцыятыўныя групы, з тым, каб пашыраць геаграфію нашых лакальных акцый дзейнасці. Слухайте, вот колькі не спрабую вот так вот дапытаць Тацяну, яна ўжо навучылася, трымаецца як Зоя Касмадзім'янская. Юрась, але вот вы як чалавек палітычна дасведчаны, можа вы мне патлумачыце, наколькі я разумею, то калі палітычная структура вырашыла браць удзел у выбарах, будзе выстаўляць кандыдатуру нейкага там свайго прадстаўніка, сваёй структуры на выбары, то яна мае права сама вырашыць, як гэта будзе прэзентаваць. То яна павінна
как бы выкарыстоўваць увесь час, які ў яе ёсць, на раскрутку гэтага кандыдата, на тое, каб ён быў пазнавальны, на тое, каб гавары праўду, а хто гэта, дзе гэта там, ці это Караткевич, ці это Дмітрыў, ці это можа яшчэ... Вот бачите, вы самі сказали, што на нас на сённяшні момант, так? Калі ўбачыў, На сённяшні момант атрымліваецца так, што у нас ёсць Караткевич, ёсць Дмітрыў, і мы шчыльна працуем над тым, каб у нас яшчэ былі прозвішчы, якія узгадваюцца побач з іменем арганізацыі. Вы запытваеце выбаршчыка. Зміце, калі стратэгія кампаніі скіравана на тое, што рашэнне будуць прымаць не выбарцы, а, напрыклад, адміністрацыя прэзідэнта ці выбарчыя камісіі, якія зарэгіструюць неіснуючыя подпісы, то насамрэч не важна, якое прозвішча будзе кандыдата. Наша адрозненне ў тым, што мы працуем якраз такі з выбарцамі і разумеем, што ў сучасных умовах Беларусі вельмі мала інструментаў, каб дайсці да кожнага чалавека. Дзяржаўнае тэлебачанне, радыё, это масштабная пресса, яны зачиненыя для апозіцыі. Поездки по регионах, массовые мерапрыемствы, сустрэчы вельмі часто заканчиваются затрыманнямі і штрафамі, бо это можа потрапіць под несанкцыянаваныя дзеянні, і ўлада тут мае магчымасці для ціску. Таму зараз ёсць гэтыя 3-4 месяцы яшчэ перад афіцыйным стартам, каб скарыстацца, даехаць кожны рэгіён, атрымаць увагу мясцовых СМІ, што немалаважна, атрымаць увагу блогераў, чатаў, там ужо ідуць унутраныя дыскусіі, там у кожных гарадах, што вось да нас прыязджаюць, а хто гэтыя людзі, вельмі часта пытанне, ну даем адказ, хто гэтыя людзі. І это вельмі важна, бо маем нашмат больш часу, каб паказаць, што ёсць і асобы, і канкрэтныя праграмы, і альтэрнатыва. Татьяна, вот я только не згодна з Юром, потому что... Ну, вы скажите, откуль вы чакаете сигналу, кого выставлять на выбор? С администрации президента? Мы сами вырашаем. Ну, сапраўды. Я вот просто не разумею, як можна казаць, ну, як бы, што мы абмежаваны. Ну, то есть, калі мы кажам, што мы абмежаваны, мы ўжо ні на што не годныя. Вот. Таму, як бы, мы живем у одной Беларусі. Кагосьці існуюць абмежаванне для дзейнасці палітычнай, кагосьці не? У нас просто, ну, як бы, такая установка, што мы можам. Там, да? Ну, вот, і мы гэта даказваем на справах. Паглядзіце, ніхто не мог сабе уявіць, што мы можам правесці палітычнае мерапрыемства на 500 чалавек там 2 гады запар. Палітычнае, дзе не абмяркоўваецца ні пытанне там, як зрабіць бізнес, там, ці пытанне маркетынгу, да? Мы не робім, то есть мы зрабілі гэта, ну, то есть даказваем, што гэта мы робім. Мы развіваем мясцовую лакальную актыўнасці людзей. Ну, гэта магчыма. Ездзім і праводзім форумы нават у рэгіянальных гарадах на тыя тэмы, якія самі людзі прапануюць. Таму, як бы мы наўпрост працуем з выбаршчыкамі. Яны для нас, людзі, грамадзяне нашай краіны, яны выбарцы 24 гадзіны ў суткі і ўсе дні у годзе. Таму, як бы тут просто... Добра, вот вы прыязджаеце, сустракаецеся... Вось яна розніца якая. Мы не працуем ад кампаніі да кампаніі. Мы вось увесь час працуем. Таму для нас пытанне кандыдата, ну такое. То есть вот нема такого, что вы пришли до выборцев, сустрэліся, послухали их, яны кажуць, вот у нас вот такие пожаданні, вот такие, чтобы были у программе вашего кандидата, а кто гэтую программу понясе? Вот ну, кандидат поднясе. Нет, такого нема. А кто гэты кандидат? А може выборцы на самой справе мы за Караткевич? Выборцы могуць казаць, за каго бы яны ну, хотели проголосовать, и хто им бачыцца кандидатам. Яны маюць, и наши сябры команды таксама у нас есть внутренняя дискуссия про гэта. Але просто мы ну, больше концентруемся якраз на самой программе. Что мы можем прапанаваць людям, каб перамагла повестка палітычная, тому что пасля ўсіх гэтых кампаній, шмат якіх мы бачым, што да, персанальная победа сёння, ну, перамога немагчыма. Таму для нас важней перамога палітычная, повесткі. І мы сёння, ну, вось прыклад мірных пераменаў такі. Вы можете назваць 3 пункты вот гэтай, ну, я не знаю, ужо складзенай повесткі ці праграмы, якая там пішацца, якія вам вот перадалі выбаршчыкі і з якой хтосьці з вас пойдзе ўжо на выбары? Ну, конечно, ёсць. Конечно, ну, назовите ёсць. 3 пункты асноўныя. Ну, па-першае, гэта, напрыклад, усе пункты звязаныя з мясцовым самакіраваннем. Пра празрыстасць бюджэтаў, да, і пра бюджэты вось, грамадзянскага ўдзелу. Сёння вось, мы працуем шчыльна так, што ёсць такая заявка. Ёсць запрос на тое, каб матэрынскі капітал, які ёсць, можна было больш гнутка выкарыстоўваць. Гэта таксама, ну, як бы запрос выбаршчыкаў, таму што ў нас ёсць шмат там і шматдзетных асобаў,
таму яны вось пра гэта кажуць. Шмат хто кажа пра развіццё бізнеса, якія умовы могуць быць на месцах на тое, каб гэта развіваць. Добра, дзякуй. Гэта праблемы, якія дзе шукаць якасныя працоўныя месцы. Я зразумеў, вот 3 асноўныя пункты праграмы, ну ці такія важныя. Не, гэта тое, што кажуць людзі. Праграму мы, конечно, мы прадставім там... Зноў жывем у розных Беларусях, бо тыя людзьмі, з якімі мы працуем, тыя людзі, яны цудоўна разумеюць, што нічога гэта немагчыма, ось гэта паляпшэнні там, ну вот я кажу, вот Некляев казаў у 2010 годзе матэрынскі капітал сённяшняй сістэмы. То есть вот я разумею, гавары праўду, кажа, там трэба тут палепшыць, тут это, но не чапайце сістэму, сістэма такая добрая, она можа быць трошки так палепшана, і все будзе у вас цудоўна. Вот якраз не, как бы. Прыязджаем в рэгіёны, гавораць, што асноўная праблема, корань праблемы сядзіць вось тут у Менску на суседняй вуліцы. І тое, што трэба мяняць, гэта трэба насамрэч стварыць механізмы, каб улада не была сканцэнтравана в руках у аднаго чалавека, каб былі незалежныя выбары ў парламенты, там прадстаўленыя розныя думкі, каб існаваў незалежны суд. Прычым тут уже мы гаворым альтэрнатыва на месцах. Мы гаворым пра тое, што людзі сутыкаюцца з чыноўнічым беспредзелам і разумеюць, што яны беспраўныя ў гэтай краіне. Людзей хвалююць зараз рост коштаў, людзей хвалююць адсутнасць нармальных умоваў і месцаў працы, нармальных заробкаў, за якія можна выжываць, гэта то, пра што яны гавораць з намі. Как бы, вот я не разумею. Конечно, ёсць мясцовае самакіраванне, но гэта павестка ўжо недзе там на 5-х, 7-х. Неправда, Зміцер. Просто гэта адказ пра мясцовае самакіраванне, гэта сістэмны адказ. Вось, я прывяду прыклады таго, што мы не кажам нідзе, што сістэма у нас прыгожая і класная. Мы кажам, я просто бачу, што сістэма гэта людзі. Таксама людзі і выбарцы, якіх трэба пераконваць, што ты прадстаўляеш сапраўды альтэрнатыву і вельмі сур'ёзна да гэтага ставішся. Што робіцца сёння ў нас. Так а што? А каго можна вінаваціць? Калі ў нас, напрыклад, 22 000 сябраў і выбарчых камісій. 60 000. То есть, 60, неважна. Важна іншае, што, напрыклад, што, не гледзячы на гэта, як спрацоўвае перамога палітычнай павесткі. Некляев казаў пра матэрынскі капітал у 2010 годзе. Ніхто, то есть нават выбарцы на сустрэчах казалі, што вы, гэта нерэальна, у нас няма грошай, ніколі гэтага не будзе. Калі ласка, вось у нас ёсць матэрынскі капітал. З 2015 года «Гавары праўду» прасоўвала дэкрэт, не дэкрэт, а закон пра самазанятасць. Казалось таксама, што гэта нерэальна. Але мы паўсюль, дзе мы не былі, на ўсіх сустрэчах, на мясцовых, на парламенцкіх, паўсюль казалі, што вось гэта выхад. Сёння мы бачым, што гэта працуе. Тая наша павестка пра тое, што мы не хацім, каб у нас былі замежныя ваенныя базы. Калі ласка, яна сёння, улада перахапіла, і гэта перамога павесткі па сутнасці. І неправда, што мы жывем у розных Беларусях, просто у нас розны падыход. Праблемы мы таксама разумеем, яны аднолькавыя, просто у нас іншы падыход. Мы лічым, што якраз такі, калі большасць людзей за павестку, за нейкую ідэю, якая можа спрацаваць, хай это будзе ідэя патрабавання, яна папулісцкая, ці ідэя пра механізмы. То есть яна будзе працаваць, калі яна будзе ў людзей на вуснах. Добра, людзі хочуць пераменаў у Беларусі, а не проста мадэрнізацыі, паляпшэння існуючай сістэмы. Давайте дадзім слова народу. Ён таксама вельмі актыўна тут каментуе на вашу спрэчку. Вам, Тацяна, ад Анатоля Шумчанкі пытанне. Так, ведаю такога. Да, я разумею, што дачка за бацьку не адказвае, тым не менш Шумчанка пытаецца. Хай Тацяна адкажа альбо неяк патлумачыць пазіцыю, для чаго яе партнёр Андрэй вешае ярлык нацыяналістаў на Юрася і яго кааліцыю. Як яна сябе тады прадстаўляе? Русский мир? Не, гэта у цябе, Юрась, быў статус Расія, гэта вайна. А зараз яго няма. Цікава, што змянілася з таго моманту, як ты стаў кандыдатам? Ужо Расія мір? У іншых соцсетках, напэўна, я зараз, не? Было такое. Так што трэба адказваць у каго што. За Андрэя, пусть хай Андрэй адкажа, я думаю, што ён дзесьці там адсочыць і дасць свой адказ.
Я хочу сказать, что я не вешаю ярлык на вас як нацыяналістаў. Я просто лічу, што вы працуеце уже з тым электаратам, які хоча перамен, ён апазіцыйна настроены. Можа, ён для мяне, напрыклад, настроены больш на больш радыкальныя перамены. Я старонніца мірных пераменаў. І лічу, што тады яны магчымы. Гэты ярлык яшчэ і на ўсіх тых людзей, якія прыходзяць на нашыя сустрэчы, на галасаванне, вы таксама вешаеце. Не, у вас відавочна ёсць два цэнтры. Твой мірны, так, і севярынца радыкальны. То есть так ці інакш вы на фінішы якраз будзеце пра гэта і размаўляць. Усё ж такі, якім шляхам ісці. І гэта відавочна просто. Я крыху пра іншае. Вось Тацяна расказала, як яны выслухоўваюць людзей падчас сустрэч, якія тэмы выносяць. І мне вот цікава, Юрась, ўсё ж такі, калі вы сустракаецеся зараз падчас паездак з людзьмі, вы расказваеце пра тое, што трэба вярнуць выбары, няма выбараў і гэтак далей, гэтая тэматыка. Добра, калі гэта прыходзяць актывісты мясцовыя, для якіх блізка таксама гэтая тэма, яны гэта зразумеюць. Калі прыйдуць шараговыя беларусы, наколькі яны зразумеюць, наколькі ім блізка вот гэтая тэма выбараў менавіта, празрыстых, там непразрыстых і гэтак далей. А все больше и больше приходят разные люди. Я бы не сказал, что это только приходят разные люди. Приходит шараговый тракторист Петро. Вот ему цікаво про прозрыстые выборы. Приходит шараговый начальник идеологии райвыканкама и задае свои пытания. Как раз таки его пытания связаны были с працей, там, с магчымасцю реформаў на мясцовым узроўні, с заробками. Абсолютно разные пытания. Чым унікальнасць нашего падыходу, что кожны кандидат мае базовое послание. И оно формовалось под уплывом дзейнасці яго структуры, магчыма тым асяродкам, з якім эта структура працуе. Насамрэч, у нас вельмі шырокі спектр. Ад правых да левых і ад тых, каму бліжэй там нацыяналістычныя ці нацыянальныя погляды, нацыянальная повестка, і тых, каму гэта далёка, бо, напрыклад, там зелёных тых же самых, цяжка абвінаваціць, што яны працоўваюць нейкія такія ідэі, як і Беларускі народны фронт. І вось падыходзім з рознымі повесткамі і тэсціруем іх падчас гэтых сустрэчаў. Выступы могуць несці одно пасланне, але мы атрымліваем пытанне, атрымліваем заваротную сувязь. Тут уже даводзіцца пераключацца на тыя рэчы, якія цікавяць. Так ёсць і трактарысты, прыходзіў фермер, пытаў пра прыватную ўласнасць на зямлю, як зрабіць так, каб ён рэшце-рэшт мог зарабляць з таго, што ён апрацоўвае, і не баяцца, што вось пад уплывам нейкіх новых дырэктываў, законаў і сітуацыі на фінансавым рынку ён будзе пазбаўлены таго, што зрабіў і вклаўся за многія годы. Запытваюцца пра медыцыну, запытваюцца пра экалогію, і зноў адно з найбольш важных пытанняў. Але большасць гаворыць так, каб гэта все вырашыць, вы, хлопцы, добрыя, адказы у вас цудоўныя. Але недастаткова вось хадзіць і грукацца ў гэтыя ўладныя дзверы, што пачуеце нас, рэшце-рэшт. 25 гадоў ніхто нікога не хацеў чуць. Трэба мяняць гэтую сістэму і прыходзіць новым людзям, якія будуць рэалізоўваць новыя праграмы. Тацяна, да вас пытанне, вот гэтыя людзі ўсё ж такі аб'ядналіся, розныя структуры абсалютна, таму што яны разумеюць, што цяжка ўжо хаця бы сабраць 100 000 подпісаў для рэгістрацыі іх кандыдата, гэта цяжка. Таму аб'ядноўваюцца хаця бы з гэтых меркантыльных такіх меркаванняў. Ваша структура горда вырашыла ісці адна. Вы перакананыя, што збярэце 100 000 подпісаў? Ці зараз я буду вас правакаваць, разлічваеце, што як у 15-м годзе перапішыце тэлефонную кнігу і вас зарэгіструюць? Па-першае, я хочу сказаць комплімент, конечно, праймерыз, тому что сапраўды ідэя ж даўно вітала, так? Тое, што гэта пачынаецца, гэта здарылася, мне падаецца, гэта ўжо вынік, так? А вы чаго да такой хорошай справы не далучыліся? Таму што у нас іншая стратэгія, мы іншая палітычная сіла. Мы лічым, напрыклад, што нам вось не патрэбен адзіны кандыдат, каб працаваць з людзьмі. Ён, тым больш, што мы хацім найти наших новых людзей, тых, хто не заангажаваны ў палітыку, тых, хто яшчэ як назірае за палітыкамі самымі рознымі. І мы бачым гэта па людзям, якія кажуць, што мы галасавалі за вас у 15-м годзе, праходзіць год, 2, 3, яны кажуць, а мы зараз саспелі і прыйшлі. Таму мы працуем моцна з нашай базай тых староннікаў, запрашаем іх на нашы мерапрыемствы і працуем з тымі, хто не заангажаваны. Так, добра, гэта ўсё добра, а пра 100 000 подпісаў? Таму
мы, ну, так а дзе гарантыя, што яны застануцца разам па выніках праймерыз? Таксама няма сёння ніякай гарантыі. Прынамсі Ну, то есть, падстрахоўваюцца. У вас Таму, ёсць таму мы не сталі як бы так рызыкаваць, тым больш што ідэя з адзінага кандыдата на сённяшні дзень, ну, яна правалілася. Яна была некалькі разоў пасля спадара Міленкевіча. Вы ўжо праваліліся. Пасля спадара Міленкевіча, ну, з усёй павагай, да, то есть ён вось ён якраз быў самым Тацяна, вы скажыце мне, у вас ёсць перакананне, што вы збярэце 100 мы б не тысяч... прымалі такое рашэнне, каб не былі ўпэўненыя. То есть я пра то і кажу, што, напрыклад, за парламенцкую кампанію у нас было каля 40 чалавек, якія вылучаліся зборам подпісаў. Сабралі подпісы не ўсе, 25 толькі кандыдатаў сабралі. І цалкам разам з гэтай лічбай мы сабралі больш за 30 тысяч подпісаў падчас парламенцкай кампаніі. У прэзідэнцкую кампанію, маючы такі рэсурс, мы разлічваем, што зможам. Тым больш, што прасцей збіраць які такі рэсурс? Колькі у вас ужо ёсць у ініцыятыўнай групе будучага вашага кандыдата? Ініцыятыўная група у нас фармуе Сергей Вазняк вельмі актыўна. Я ведаю, што там ужо, я думаю, што больш за 500 чалавек, ну, як бы, і калі мы пачнем і прэзентуем кандыдата, праграму, першую чаргу, то людзі збягуцца. Ну, не збягуцца, но нашы штабы пачынаюць працаваць. Ну, я веру, хаця б у гэтым пытанні я веру Сергею Калякіну, які кажа пра 5 тысяч неабходнай колькасці. 5 тысяч? 5 тысяч, каб было ў ініцыятыўнай групе, каб сабраць 100 тысяч подпісаў. Ну, паглядзім, сколькі мы зберэм. Мы для сябе планку паставілі не менш 2. Вось, ну, паглядзім, колькі атрымаецца. Юрась, ну вось Тацяна сказала, што ваша справа ўжо гіблая, можна сказаць, да пачатку таго, як вы пачалі ездзіць, ужо было зразумела, што нічога не атрымаецца. Вы перакананы, што кааліцыя ваша пратрымаецца хаця б да заканчэння праймерыз? Ну, таких вот размоваў я уже пачуў, можа, з десятак за апошнія 5 гадоў, як існуе правацэнтрысцкая коаліцыя, якая была створана напрыканцы 15-го года. Прадракалі год, все, вы развалитесь. Парламенцкія выборы, ну, у вас не будзе мясцовыя, это ўжо... Ну, правацэнтрысская коаліцыя адно, там блізкія. Мы пашырыліся, это не то, что разваліліся. Да. А праймерысу прадракалі, што вы нават і не пачнеце, как бы, хлопцы. Там, ну, не бессэнсоўна вы ніколі не дамовіцеся. Вот, глядзім уже, першыя гарады, першыя вынікі, наступны тыдзень запускаем інтэрнэт-галасаванне, робім напрыканцы вясны агульны гэты сход кангрэс, дзе канчатковае рашэнне, і ідзем далей з адным кандыдатам пад паперай, дзе напісана, што мы працуем на таго, хто пераможа, стаяць подпісы ўсіх кандыдатаў, якія прымаюць удзел зараз, і ўсіх кіраўнікоў структуры, якія займаюцца арганізацыяй працэсу. Ну, тут вот бачыце, людзі таксама сумняваюцца і нават пытанне задаюць. Юрый, на Павла Северынца будете працаваць, калі ён пераможа на праймерыз? Я буду працаваць на любога з 5 кандыдатаў, спіс уже закрыты, таму можна тут уже так абсалютна сказаць з пэўнай упэўненасцю, хто пераможа. І перакананы, што на маю кампанію, калі я перамагаю, будуць працаваць таксама ўсе тыя 4 іншых кандыдата і тыя 4 структуры, якія зараз бяруць удзел падрыхтоўцы. Ну, бачыце, добра, што ёсць такая упэўненасць. А, дарэчы, якая санкцыя, калі нехта вот не выканае вот перамог, ну, да прыкладу, Губарэвіч, а Северынец скажа: слухайце, я столько высілкаў уклаў у эту кампанію, цэлы кул-цэнтр стварыў, пайду-ка я цяпер сваім шляхам. Санкцыя хутчэй будзе маральная, і тут трэба быць цвярозым палітыкам, які аддае сабе справаздачу, што і так пазіцыі дэмакратычных сілаў не самыя лепшыя за гэтыя годы. Па нейкіх аб'ектыўных, суб'ектыўных прычынаў. Нема досведу перамогаў, ну, нема ось гэтай рэалізацыі, рэшце рэшт, той павесткі, пра якую увесь час гаворыць. І справа ў тым, што калі надалей яшчэ паказваеш, што ты не выконваеш абяцанкі, калі ты не бярэш на сябе нейкія абавязкі і не выконваеш іх, ну, перспектывы ўвогуле ніякай не будзе. Тацяна, чаму вы лічыце, што справа абрання ці там вызначэння адзінага кандыдата, яна правальная? Ну, сама ідэя просто... Я не пра праймерыз зараз кажу, што просто сама ідэя, яна ўжо як бы не новая, і за ёй ўжо шэраг ёсць, ну, правалаў таго, што яно не адбывалася. Да? Ну, я ведаю, што ў 15-м годзе з-за пазіцыі «Гавары праўду» правалілася ідэя абрання адзінага.
Неважно, до гэтых, Важно, чаму не важно? до гэтых з іншых пазіцыяў, ну, як бы, Зараз говорить правду нема, в нашым коле, тому все працуем, бачыце. мы несем адказнасць за гэта, ну, як бы, і, ну, не працуе. То есть, таму я лічу, што сама гэта ідэя, ну, конечно, не зможа мобілізаваць новых людзей у палітыку. Вось таму мы у гэтым і не ўдзельнічаем. Скажите, а вот все ж таки по шчырасці, вот у вас ёсць опыт удзелу ў якасці кандыдата у кампаніі 15-го года. Вот ёсць, бачучы, што адбываецца, якая сістэма, як там лічаць, не лічаць галасы. Вот ёсць увогуле жаданне ўвязвацца яшчэ раз, там быць двойчы кандыдатам? Ведаеце, ёсць, канешне, у грамадстве, і ваши эксперты тут часам гляжу, што кажуць, там Федута быў, казаў, што ёсць адчуванне такой бесперспектыўнасці, так? То есть грамадства уже як быццам бы пагадзілася з тым, хто будзе пераможцам, да? Нават, ну, некаторыя палітычныя лідары кажуць пра гэта, да, што ўжо вядома, што будзе і як, ужо ўсё прадказальна, таму мы як бы і так будзем рабіць, і так будзем рабіць. Мне здаецца, вось гэта магчыма толькі пераламіць, ну, нейкім сур'ёзным стаўленнем да гэтай кампаніі. З пункту гледжання вось мы для сябе вырашылі, што нашай перамогай будзе перамога нашай палітычнай павесткі. Таму, канешне, увязываемся усімі тымі рэсурсамі, якія ў нас ёсць. Юра, все-таки люди вось тут у нас у каментарах вяртаюцца да тэлеграм-каналаў і зліваў, якія там нібыта адбываюцца, і пра тое, што вы там Рымашэўскага паслалі весёлым словам, і што Козлоў з северынцам шчапіўся. Наколькі ўсё праўда? Ну, хочу сказаць адразу, што... Не, скажем так, наколькі ўсё крытычна? Вогуле ніяк не крытычна. Нічога крытычнага зараз унутры каманды не адбываецца. Это вот хочу запэўніць. А спробы звонку паўплываць і расшатаць гэта, канешне, ёсць, былі і будуць. Тут. Вы, дарэчы, злавілі ўжо гэтага зліўшчыка? Ну, нехта ж са сваіх злівае. Калі ўсё-такі там, можа быць, там... А які там змест? Я не зусім как бы знаёмы, бо шмат всяго зліваецца. Калі, можа, там нейкімі афарбавана, але ж дыма без агню не бывае. Ну, калі вот... Пра што размова? Ну, напрыклад, калі Козлоў не пагадзіўся з северынцам наконт таго, у якія дні праводзіць праймерыс, паездкі, сустрэчы з выбарцамі, у якія не праводзіць, пра вот вашу там непаразуменні з Рымашэўскім. Вы бачыце, да чаго звялося, да? Не пра выбарцаў. Народ размаўляе. Это пра тых людзей, якія ўключаны. На працоўных нарадах. Калі мы арганізоўваем паездкі, мы выбіраем нейкія дні і гарады. Так, у нас ёсць працэдура пэўная, там дэмакратычнае ўнутранае галасаванне, рэйтынг гарадоў мы нават абіралі, куды найбольш перспектыўна ехаць, бо там больш насельніцтва, напрыклад, пражываецца. Там мацнейшыя мясцовыя суполкі, якія змогуць зрабіць добрую рэкламу і запрасіць людзей. Натуральна, это працоўныя моманты, падчас якіх могуць быць спрэчкі. Я просто глыбока не знаёмы з тым, што пішуць вакол гэтага ўсяго, але хочу аддаць належнае, што працэс, значыцца, цікавы не толькі нам самім, не толькі нашым актывістам, але і тым, хто не жадае нам поспехаў. Таму яны стараюцца. Таму я лічу, што калі вот выйдуць на адзінага, то ўжо стане ўсё нецікава. Потому что, ну, як бы просто не цікава. Тым больш, не большая частка... Сядзіце ціхенька, не будзе інфармацыйнай нагоды. Ну, як бы, ну, там... Дарэчы, так, а вы што, не можете даць тады інфармацыйную нагоду? Дадзім яшчэ. Вот вы што, напрыклад, стане кандыдатам, ну, да прыкладу, Тацяна Вот Караткевіч. эфіры адразу могла б заявіць. І тут што-нибудь там такое супраць адзінага кандыдата. Каманда супраць, каб Тацяна стала кандыдатам? Не, я кажу, у нас каманднае рашэнне, то есть усё будзе згодна нашага плану. Я сказаў, напрыклад. Да. Вот Караткевіч стала кандыдатам, вот сядзіць другі кандыдат, да прыкладу, адзіны кандыдат Губарэвіч. Што вы не можете сцепіцца там, якой-нибудь зліў зрабіць там? Сітуацыя яшчэ, калі будзе абраны адзіны кандыдат, гэта ўжо абсалютна іншы ўзровень, бо, канешне, з'явіцца цэлая куча фэйкаў, якія там будуць прыходзіць ініцыятыўнымі групамі там в 5 чалавек, ці нават в 100 неабходны мінімум, казаць, я тут ужо вялікі прэтэндэнт на кандыдата, надайце мне шмат увагі. Не, у нас будзе абсалютна іншая інфармацыйная палітыка з тымі, хто просто выйшаў недзе там пабарахтацца і знікнуць праз пару тыдняў, ввогуле не трэба весці размову і губляць час. На заканчэнне, вы прыгадалі эфір з Федутай. Да. Федута, дарэчы, сказаў такую фразу, што вот гэтая кампанія апошні шанец для апазіцыі, для дэмакратычных сіл нейкім чынам вот нешта праявіць, нечага там, ну, нешта паспрабаваць зрабіць, пасля яе на палітычную пенсію. Пойдзеце на палітычную пенсію, калі нічога вот ужо... Ну, як заўсёды, калі будзе.
Ну, настолько я скажу, что я уцягнута у працэс як бы з стварэння ідэяў рэформ, іх рэалізацыі, што я нават не ўяўляю, як это можна там аддзяліць. На так? пенсіі столько часу з'яўляецца свабодным. Нават моя праца звязана з тым, што я прасоўваю перамены. Да? Тое, што я раблю у «Гавары праўду», это таксама для мяне вельмі важна, таму што гэта рухавік пераменаў. Тое, што мы не жывем ад выбараў да выбараў. Не паслухаецца Фядута, а жывем столько з ім кожны дзень працавала. поўным палітычным жыццём. Тут рашэнне будзе залежыць ад сітуацыі. Калі з'явіцца новае пакаленне, здольнае прапанаваць нешта лепшае, большае, эфектыўнае, дынамічнае, канешне, аб'ектыўна прадстаўнікі старэйшага пакалення, хоць, напэўна, сябе цяжка да гэтага адносіць. Я, дарэчы, іх лічу старымі, таму што іх старыя метады у адрозненні ад Александра Рыгоровича мы нікому не яны чуць што не так, адразу КДБ, адміністрацыя, КДБ. В гэтым сэнсе яны старыя, то есть для мяне. Я молодая. Вот так вот разобрались. Карацей кажучы, і старая, і маладая апозіцыя на пенсію не збіраецца. Не спадзявайцеся. Юрась Губарэвіч, Тацяна Караткевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. Сачым далей. Дзякуй усім.